вітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Гэта Чык-чырык, бла-бла-шоу, у якім Алексей Сапрыкін, у якім Павел Свярдлоў распавядаюць вам пра самыя галоўныя, самыя важныя падзеі тыдня словамі твітарскіх, якія называюцца твіты па-ранейшаму. Хаця там уже X, вот это ўсё, але тым не менш, наш стары, добры, родны твітер. Самыя рэзкія, самыя трапныя ацэнкі, самыя дасціпныя мемасікі, вось гэта ўсё ў нашай сённяшняй праграме. Бура і націск. Як звычайна. Ну, будзе пераважаць амерыканская тэматыка, конечно. Там мемныя людзі How's this show in English? Апынуліся ля ўлады, хацеў сказаць я. Але вот мы ў Беларусі, да, уже мемнага чалавека ля ўлады маем гадоў 30. Больш нават ужо. І якраз на гэтую думку першы філасофскі твіт Джипсенков, яго аўтар, і вось ён задасць настрой сёння нашай праграме. Твіт гучыць так. Быў такі жарт. Беларусы паглядзелі серыял, расіяне адстаюць на пару сезонаў. Ну, то бок у іх будзе роўна тое самае, што ў нас, толькі праз пару гадоў. Можна дадаць, што амерыканцы глядзяць тизер-трэйлер. Ну, то бок яны яшчэ серыял іх толькі пачынаюць здымаць. Ўжо тизер знялі, вось рыхтуйцеся, амерыканцы. Але гэта, ведаеш, калі ў нас такія серыялы, ну, у Беларусі дакладна, местачковы, у іх такі будзе глобальны. Пра Трэцюю сусветную вайну, пра апакаліпсіс, пра выратаванне свету ці пра глобальную катастрофу. Ну, слухай, давай не будзем панікаваць. Мы ўсё ж такі з табой пажылі крыху. Ну, гэта як спадары Трамп, Маск і Вэнс вырашыць. Ты намякаеш на тое, што мы не можам ніяк паўплываць на тую сітуацыю заварушку, якія гэтыя людзі зараз развязваюць? Можам толькі крыху расказаць вам пра тое, што адбываецца. Ну, пачынаем з Трампа, з пылу, з жару. Не, ну гэтая тэма віруе і ўжо цэлы тыдзень, я так бачу па твиттере. Анна Ефременко пишет так нам. Знакомая белоруска, которая живет в США и голосовала за Трампа, пишет, что гордится своим президентом. Непонятно только, зачем она так далеко и дорого улетала. Ведь у нас такое и дома есть. У нас есть дома домашний Трамп. Хочу поехать в США, поглядеть на Трампа. У нас дома есть Сиди, Трамп. у нас Деточка. есть Трамп дома. Трамп дома. Слухай, ну я вот, видите, не бачу супярэчнасці. Галасавала за Трампа, піша, што ганарыцца сваім прэзідэнтам. Яшчэ вось гэтая, яшчэ яе не звольнілі з ніякай пасады, там, ведаеш, яшчэ вот толькі-толькі ўвялі тарыфы гэтыя з аднаго з іншага боку, яшчэ не падаражала нішто ў крамах. Яшчэ яе, значыць, як нелегальную мігрантку не дэпартавалі. Да, не дэпартавалі. Пачакай, Ганна, пройдзе месяц, яна... відаць, калі яна ўжо галасавала, значыць, грамадзянка Злучаных Штатаў. Якая матывацыя? Вось Ганна Любякова пытаецца, так, а з якой нагоды яна ганарыцца? Да? Што прэзідэнт нарэшце яе інтарэсы як амерыканкі прадстаўляе. То бок, вось гэтая мантра пра тое, што мы больш не будзем займацца там, глобальнымі рэчамі, вось, больш не будзем стрымліваць малярыю у балотах Намібіі, а вот будзем чыста make America great again. Ну, вось паглядзім. Далей, конечно, ведаеш, вся вот эта вот заваруха, Трамп, Зеленскі, Вэнс, Я заблытаўся, хто каму што дае, хто каму што не дае. Зеленскі адмовіўся, Зеленскі пагадзіўся. Столькі навінаў, што можа быць, вось, пакуль наша перадача мантуецца і пакуль выйдзе эфір, штось яшчэ адбудзецца. А воз і ныне там. Ну. Міха Селін піша, як на ангельскую перакласці ШОС. Есть рэчы, которые... Shanghai Organization of так, супрацоўніцтва як будзе Cooperation. ЦАК атрымліваецца. SOC. Да.
Ну, карацей, амерыканцы і Міхась Ільін у пошуках трапнага перакладу адной вядомай беларускай абрэвіатуры. Кэнді Бобер. Далі Кэнді Бобер. Салодкі бабёр. Тут ва ўсіх загучала. Ну, правда, па-ангельску бабёр будзе... Расійская гаўняная песенка з тиктока. Кэнді Бивер. Отрымливается. В Беларуси демократия, и никого уже давно не задерживают. Ты был в Беларуси? Видел в сторис. Ах, это, напэўна... Это як Венс, які такі... Амаш на... Распавядае Зеленскому, што адбываецца в Украине, Зеленскі ему кажа, ты был в Украине? Бачу в сторис. Але, ну, направду, что тут на Венса наезжают, конечно, дарма. Ён это, ну, сторис, это ж не только Instagram сторис, это мы уже, вот, бачишь, сапсаваны, это информационные просторы. Ён сказал, I watched history, stories. Я не ведаю. Ну, карацей, сторис, гэта ж не толькі сторис, гэта всякие розныя гісторыі ў медыях там і гэтак далее. Так што, магчыма, Вэнс не меў на ўвазе, што ён ведае пра украінскую сітуацыю чыста з Інстаграма сваіх сяброў. Вось. А магчыма, і меў. Мы это не ведаем. Але сітуацыя ўвогуле вельмі дзіўная, калі некалькі десяткаў чалавек накидываются на одного Зеленского, это было... Ладно, их было двое всего. Не, их было двое, а вокол стояли... Вокол стояли, там же были из-за Зеленского люди, якія вокол стояли. Ну, не ведаю, мне такое адчуванне было, что все накинулись на одного. Один з тых, хто стаяў навокал, дарэчы, як высветлілася пазней, ці муж, ці бойфренд абсолютно прарасійскай і антыукраінскай кангрэсменкі Марджорі Тейлор Грин. Журналіст запытаўся ў Зеленскага пра костюм. О, глядзі. Акурат. Пра сьют. Ты сёння... Да, я вот сёння, бачыш... Маеш сьют. Да, а Зеленскі не меў. Я больше як Зеленскі, дарэчы. Да, ты вот атрымляецца. Мы с тобой атрымляецца, що, як Трамп і Зеленскі? Павел, глядзі, ми будемо воювати проти Росії, бо це ворог. Ухваляю. Карацей, сэнс у тым, што у Зеленскага касцюма не было, амерыканцы такі, дзе твой касцюм, то ў Белы дом прыйшоў. Вось. А ёсць Стефан Ярузельскі, Child of Bell, піша нам, што ёсць чалавек, які можа прыехаць і в костюме. І карты можа показаць. І карты можа показаць, да, таму што Трамп сказаў, што ў Зеленскага няма карт. А Зеленский сказал, я не гуляю в карты. А вот есть человек, бачиш, и костюм, и карты. Бачиш, идеально просто. Якое у Трампа вобразнае мысленне. Карацей, ён да Трампу спадабаўся. Человек с картами. Человек с картами. И у гарнитуры. Да, и еще истории такие фэнси истории распавядае. Ой, они там, напэўна, спеліся. Бубен, падкрэсленне, піша так. Калі прапаноўваеш беларусам выкарыстоўваць беларускую мову, а, гэта фотаздымачак, так, красамоўны з ручкамі. Не, дзякуй, але не. Мем смешны, сітуацыя сумная. Ведаеш, бачыў у Фейсбуку днямі абвестку пра тое, што радыё Мінск шукае ведоўцу навінаў рускамоўнага. І я пытаюся, а чаму не беларускамоўнага? Ну, вы ж там... Лагічнае пытанне. В Мінску? Быццам бы. Там поналетели, карацей. Таки Минск русский город, говорят. Что ты не уявляешь себе ситуацию? Вот это вот все, я кажу, что я не уявляю себе ситуацию, что белорусы не разумеюць беларускай мовы, не зразумеюць навінаў по-беларуску. Шалом, сябры, які Мінск, расійскі город, вы что? Вось, але ситуация страшная. Погнали далей. Джипсенкоў ізноў врываецца ў нашу дыскусію. Адбываецца геапалітычная сама виноватая, что короткую спадницу надела. Victim blaming. По-першае, Джипсенкоў, браво за слово «надела». Вот яно тут да месца. То бок не апранула. Неупэўнены носьбіт беларускай мовы. Ён бы, конечно, сказал «апранула», да? А вот уже спрактыкаваны чалавек, ён сказал «надела». Абсолютно трампна. Яна надела, спадніцу надела. Да, і што адбываецца? Пра што гэта? Пра тое, што ты сказаў, victim blaming, Трамп і Вэнс вінавачваюць ахвяру тым, што яна вінаватая, што на яе напалі. Это вы там справакавалі Пуціна, да? Макрон не спадабаўся. Хацелі в НАТО, да, вот это вот все. Макрон, бачыў, чуў, як сказаў Макрон? Не.
что мы дакладна ведаем, что Россия напала на Украину, что мы будем, значыць, зараз павялічваць бюджэты на военные гэты рэчы еўрапейскія і будем ужо разлічваць, что ЗША не будзе ніякім чынам нас абараняць. Ну, это правильно. Нарэшце, вось, бачыш, дапамог Трамп Еўропе ўсвядоміць, што яна таксама мусіць варушыцца. Вось гэта беларуская амерыканка з нашага першага твіта, відаць, увогуле пляская стоячы. Нарэшце Европа сама по себе, ЗША сама по себе, Путін у Крамлі таксама пляская стоячы. На жаль, так гэта не працуе. Варшавскі БЛР в пошуках сіметрычнага адказа на паводзіны Белага дома. Эти хорошие такие клишированные фразочки, ну. Я вырашыў увесці персанальныя санкцыі і больш ніколі не буду носіць трампкі. Так. Далей тлумачэнне. Давай гэта для па-польску наших кеды. Вось гледачоў не з Польшчы, або которые з Польшчы, але недастаткова знаёмыя з польскай мовай. Лідскія трампкі? Лідскія трампкі. Вот это поворот. А кроссовки ведаеш, як по-польску? Не. Адидасы. Адидасы? Так. Прямо? Угу. Вот так вот? Так. Я лишь не сказал бегунка. Бегаем? Не-не-не. В кроссовках. Але бегунка это нешта іншае. Адразу ж прыходзіць у реплай будько.com і піша пра трампкі маркі Вэнс. Уяві сабе, гэта супадзенне? Я не ведаю. Вось яны, я трампкі адразу пра маркі Вэнс. Падумаў і вельмі так пашкадаваў, што ў мяне ёсць і мне падабаецца гэты абутак, але потым убачыў, як пішацца прозвішча Джейді Вэнса, і ўсё ж таки ён пішацца праз І, а не праз Эй, таму я трошачки выдохну і буду насіць вансы і далей. Але калі на слых, я больш не буду насіць трампкі Вэнс. Трампкі Вэнс. Трампкі Вэнс, вау. Яўген КЗРТСВ вводзіць уласныя персанальныя санкцыі, сектаральныя, і адмаўляецца піць американо. Вот так вот. Ну, в принципе, вот так вот. Это правильное решение, улічваючы, что американо гэта не зусім кава. Что ты таксама супраць американо? Я супраць. Что ты з дзіця хіпстэрскіх кавярняў? Мне, калі ласка, фільтр? Не, фільтр каву пролейце? Эспрессо макіято, per favore. Por favore. Per favore, по-італьянску, per favore. А па-эстонску? Па-эстонску... Адкуль паходзіць выканаўца Томмі Кэш? Па-эстонску веду... Які выйграе Еўрабачанне з гэтай песні ў гэтым годзе. Тере, Армастус... і ўсё. Далей. Жока Мас. Паднімае надзейна, ну як, спазніўся крыху гадоў на 5, да? Але чаму Трампу можна казаць, што Путін мудры, а Ціхановскай было нельга? Бачыш, вось хлебам не кармі, дай прыцягнуць за вушы беларускіх дэмакратычных палітыкаў. Ну, але мне здаецца, што Трампам якраз такі захапляюцца ў асноўным тыя людзі, дагэтуль захапляюцца, да, якія в свой час сказалі: мудлы Путін, Ціхановская, расійская агентка, да? Як это вмяшчаецца в галавах у людзей адначасова, да? Вось бач, чалавек поўны супярэчнасцяў. І вось такія супярэчнасці і павадуюць гэтыя яшчэ ў старажытным Рыме казалі, што дазволена Юпітеру, тое не дазволена Марсу. Нептуну, Плутону, быку. Ён же ператвараўся. Ну так, дакладна. Да, там ёсць гульня словаў Джові і Бові, разумееш, таму это не Марс. А я думаю, што это гісторыя пра крадзеж Еўропы. Ну, у тым выпадку ўжо быку шмат чаго было дазволена. І Еўропа была не супраць. Сандра ўжо не бэйбі патэйта заўважае вось так. Зайздрошчу амерыканцам, якія записваюць відэа, дзе пасылаюць Трампа, пасылаюць яго са сцэны на канцэртах. Это пра Дэ Ніра, відаць. Ніра яшчэ ў 18-м годзе паслаў Трампа са сцэны падчас уручэння прэміі Тоні. Я бачыў гэтае відэа вірусіцца як типа з апошняга Оскара. Да? Но яно не з апошняга Оскара. Карацей, пасылаюць яго ў сваіх соцсетках і далі жывуць сваё жыццё, пакуль у Беларусі людзей садзяць, сажаюць
падабайку. О, слухай, калі ў Беларусі як Трампа у старым паслаць, савецкім всё нормально. анекдоце паслаць Трампа, то Я думаю, ніхто нікога не пасадзіць, нават можа прэмію дадуць ці не ведаю на тэлевідзенне запросяць. Ну я не ўпэўнены, таму што Трамп жа пакуль што сябр як бы і саюзнік. Трамп з Пуціным значыцца і вот я не маю рацыю нельга. І ну сэнс у тым, што да, вось ён паказчык свабоды ў амерыканскім грамадстве. Вось яна дэмакрата, якая пакуль што яшчэ працуе, але ж мы памятаем, яны глядзяць тизеры, трэйлеры, да, серыяла, якім мы ўжо скончылі все здымацца, ну ці прынамсі ўжо в 6-м сезоне мы там недзе карацей. Можа быць, ведаш, нават не тизеры, трэйлеры, но ўжо пілотную серыю глядзяць. Ну, можа быць, можна по-рознаму. І трапнае абсалютна назіранне, але супрацьлеглага характару ад Кирилла Партизана. Подскажите, где можно почитать гневное осуждение политики Трампа и слова безоговорочной поддержки Украины от демократических сил Беларуси? Мне одному кажется, что демсилы сидят и почему-то боятся высказаться. Да у кожнай раёнцы написано. Ну, по-першае, конечно, частка демсил сидеть. Это тут мы погодимся с вами, Кирилл Партизан. Вось стары КВЗшный жарт. А что вы там, белорусы, сидите, помалкиваете? Ну, кто сидит, а кто и помалкивает. Да? Не сидеть, трэба помалкивать. Але мне кажется, что это, ну, цікавае назіранне. Мы настолькі вот прызвычаіліся трымаць в сабе, что нават вот весь свет Де Ниро со сцены, там все лают гэтага Трампа, а мы такие, мы сидим, президента... И у нас язык уже не поворачивается, уже не поворачивается. Язык желе. Вось, на гэта адказвае Максим, Максим, дарэчы, таксама прызнаны экстрэмісткім недавно. Павел Павлович Тихановская ў суботу выказалі падтрымку Украіне і Зеленскаму. Ну, то бок, аўтар гэтага пытання просто нават перад тым, як яго задаць, не змог зайсці на старонкі Тихановскай, Латушкі і іншых палітыкаў і паглядзець, ці штосьці яны выказаліся на гэты конт ці не? Ці не захацеў. А навошта гэта вось накідваць тады? Глядзі, мне здаецца, што класна тое, што нашы дэмсілы, яны пазітыўны парадак дня, да? То бок яны не лаюць Трампа, а выказваюць падтрымку Украіне. І, ну, не влазіць у гэтыя... Яны ж дыпламатычныя структуры. Ну, можа быць, яны думаюць пра будучыню там, да? Вось. Мудрый Трамп все павырашае. Пераходзім да наступнай тэмы, але недалёка заходзім, таму што ёсць яшчэ адзін твіт ад Яўгена Каза РТСВ. Ён не пра Трампа, а пра Ілона Маска. І вось Яўгену падаецца, што Ілон Маск гэта як Бондарова. Вау, гэта паралелі. Ілон Маск ідзе Бондарова у Гродні. Бо цяўкае занадта больш, чым трэба. Бондарова, ну, Ілон Маск гэта Бондарова толькі з уладай, мільярдамі і мільёнамі прыхільнікаў з нізкім IQ. Так можна любого чалавека прыцягнуць. Что-то душнавата стала адразу. Як ты прыхільнік Маска, дык адразу з нізкім IQ, ці што? Я не разумею. Это, мне здаецца, Яўген в белізне паліто. Ён-то не прыхільнік Трампа, ён-то з высокім IQ. Вось. А в белізне паліто тут спаборнічае шмат з кім. Ну, не трэба так пра людзей, ну, сур'ёзна. Не трэба так абражаць каго, Бондарова ці Трампа? Ці Маска. Да. Давай пачытаем рэплай. Ну, давай. Крыжовы Мікола піша так. Ну, профіль дзейнасці не той. Зрэшты, Маск гэта ўладальнік кампаніі, якая займаецца сур'ёзнымі інавацыямі, а Бондарова інавацыямі займаецца такімі... Бондарова працуе ў сауне ў Мінску, якую адкрыў нейкі там камуніст. Это не інавацыі? Працаваць у сауне? Думаю, што такому спосабу зарабляць грошы ўжо, ну,
3000 гадоў, можа быць. А ты з іншага боку на гэтую сітуацыю паглядзі. З якога? Знізу, зверху? Ну вось людзі ў сауну што ходзяць? За дзвярэй парылкі. Ачысціцца і стаць новымі, духоўна. Інавацыі? Інавацыйнасць. Да? Не, Алексей, як ты, конечно, спрабуеш выцягнуць Бондарову, вот апраўдаць сэнс яе існаванню нейкі надаць, але ўсё ж таки не пагаджуся з табой. Што адказвае Яўген на гэта, аўтар першага твіта? Быў яе тата, таксама набыла б нешта, хаця б інавацыі ў сауне б уводзіла. Можна ўводзіць інавацыю ў сауне. Я думаю, тут прапушчана слова «багаты». Інавацыйны венічак. Быў бы я Маска багаты тата. Мне здавалася, што Маск, ён так нармальна знізоў падымаўся. Не, мне здаецца, што ва ўсіх гэтых людзей PayPal заснаваў, быццам бы ёсць нейкія стартавыя, прынамсі, капіталы. Ну, гэта ж адна з маіх такіх стандартных прэтэнзій да таго, як арганізаванае жыццё ў нашых шыротах. Чамусьці Маску ў паўднёвай Афрыцы тата можа пакінуць нейкі стартавы капітал, пляцоўку, спадчыну, да, каб ён не з нуля пачынаў, а ў нашых шыротах максимум застанецца ў цябе двушка, да. І то не факт. На Пушкінскай в Брежневке, да. Маласемейцы. Неблага, конечно. Але, не падобна, да. Не падобна да стартавай пляцоўкі. Здачы нерухомасці не арганізуеш з адной кватэры. З адной не арганізуеш, самому ж трэба жыць. Вось. Але можна здаваць 15гадовым студэнткам, школьніцам. Ой-ой, давай это потым. Пра гэта пагаворым крыху пазней. Добра. Экс-Ярес реплаіць твіт пра Бондарову і Маска. Я б сказаў, піша, што Ілон Маск это такі назіральнік. Хто такі назіральнік? Гэта вядомы твітарскі. Mr. Shameless. Вядомы твітарскі, якога даўным-даўно забаніў, таму што Все, ваша гісторыя взаимаадносін будзем... Это Ярец. Ну. Прывык лічыць сябе разумным, бо ўмее пісаць код. Але ў тэмах далёкіх ад коду піша толькі крынж. Як там у Амерыцы кажуць, Маск і код не ўмее пісаць, як бы не разбіраецца ў структуры базы даных там і так далее. Дай яму трохі ўлады, і будзе тое самае назіральніку ў сэнсе. Пачне наезды на Свердлова, Ціхановскую і гэтак далее, не горшае за тыя наезды на Зеленскага. Ён хіба без улады не наязджае на цябе, на Ціхановскую? Наязджае, але дай яму крыху улады. Вообще б зжыў мяне. Закрые? Зжыў мяне звольніў бы цябе свету. З Еўрарадыё? Да. Націснуў бы на рычагі. Знайшоў бы. І, там, дзе параўнанне Маска з Бондаровай, там же вот speak like Belarus, replies так, что Трамп тупо косплеить Лукашенку, павялічваць надоі, намалаціць зерня, і тут зварот да амерыканскіх фермераў. Бок Трамп спачатку вводзіць пошліны, у адказ вводзяцца пошліны. Фермерам прадаваць. Трамп адмяняе праграмы, згодна з якімі прадукцыя амерыканскіх фермераў экспартавалася ў рэгіёны розныя свету, там, дзе яна была патрэбная, і кажа, фермеры у іншы нейкі момант, да, свайго настроя. Фермеры get ready to start making a lot of agricultural product. То бок, будьце гатовы вырасціць. Get ready. Каб прадаваць унутры Злучаных Штатаў. Типа, все купяць амерыканцы. Бачылі мы, як Трамп абваліў фондавы рынок? Бачыш, тут на некалькі тысяч пунктаў. Я тут па яго гэтаму допісу зразумеў ягоны разлік, што амерыканскія фермеры не змогуць вывозіць і прадаваць задорага, таму вымушаныя будуць унутры штатаў прадаваць задзёшава. Все амерыканцы задаволеныя такія. У нас танныя прадукты харчавання. Гэта ж ланцужок падзеяў пасля гэтага будзе, боже. Паглядзім. Перайграў Трамп всіх ці не? Ці самога сябе. Даб'ем. Давай. Да, яшчэ у наш
абыход нашу скарбоначку. трывала увайшло словазлучэнне рэдказямельныя металы. Там Калі же ж, шчыра, так. месяца Была паўтара размова. ці два таму не дуже часта я ўжываў гэтае словазлучэнне, не прыходзіла Нават не яно мне ведаеш, якія гэта Ну, металы нейкія металы, да? Рэдказямельныя. Відаць, рэдкія у зямлі. і Відаць, сустракаюцца ў зямлі. Да. Вось. Джипсенко піша так. Вот у чалавека ёсць разуменне таго, што такое рэдказямельныя металы. Бо яны патрэбны Амерыцы ад Украіны. Да. Я так разумею. А яны ўсім патрэбныя там для сучасных вытворчасцяў. Кітаю патрэбныя. Вось, але Амерыка хоча атрымаць ад Украіны. Памятаю, піша Джипсенко, калі працаваў на будоўлі дарогі ў Карзюках. Нічого собі, вось Мужики цікавы факт. Увесь час, это да яго айцішнай ітэрацыі, да? Мужики увесь час даставалі з зямлі старыя правады, абпальвалі ізаляцыю, неслі здаваць і потым за гэтыя грошы бралі гарэлку і напіваліся. В Беларусі ёсць рэдказямельныя металы. Гэта факт. Тут у меня дзве высновы. Медь. Па-першае, каб знайсці рэдказямельныя металы у зямлі, трэба іх спачатку туды пакласці туды і знайсці пасля. Вот так мы можам. Все ж таки Трампу пераарыентавацца на Беларусь? Звярнуць увагу на Беларусь, тым больш, што адзін палітык іншы, якога, як мы хутка ўбачым, канал «Чай з варэннем» называе палкоўнікам. Ён такі... Уже нафту мы шукалі. Цяпер кажа рэдказямельныя металы. Знайдзіце мне недзе, там яны... Ну, раз задача пастаўлена, значыць, яе трэба выканаць. Джипсенкова ёсць опцыя, Лайфхак. Варыянт. Да. Затрымаемся крыху яшчэ на пару хвілінак у Злучаных Штатах Амерыкі, а менавіта ў Брукліне. Хлопец у шортах, Dolby System, піша: глядзіце, каго ў Брукліне знайшоў. О, так гэта ж Вольга Хіжанкова. Конте лучшие колготки, а на упаковцы Вольга Хіжанкова. Відаць, нейкая старая партыя. Ну, хутчэй за ўсё, таму што Вольга Хіжанкова ўжо не з'яўляецца у 20-м адсидзела. Да, дзякаваць Богу, выпусцілі. Не ведаю, калі шчыра, канешне, як там далей склаўся яе лёс. Спадзяюся, што ўсё добра. Але, ну, вось, была калісьці тварам колготак Конта, і гэтая партыя за нейкія, я вось не магу разгледзець, але, ну, за нейкія нармальныя грошы прадаецца ў Брукліне, Нью-Йорк, не ведаю, знаўцы колготак нармальныя яны ці не, падкажыце. Напішыце ў каментарах. Ад Парыжа да находкі Конта лучшыя колготкі. Ты што, не ведаеш? Не. Ты ў 90-е не рос. Не рос. Ну што тут сказаць? Падымаўся. Да, хлопец у шортах, дарэчы, не спыняецца яшчэ. Тое сёе знайшоў там. І тут у нас сыр Брест-Літовскі. Навошта ён там? Навошта павезлі ў ЗША сыр Брест-Літовскі? Ён не так смачны. Для беларусаў, якіх заела туга, да, по этому самому, по сыру. Селёдачка Матиас. Ну, вот, бачыш, Машэнскі не пад санкцыямі, можна селёдачку Матиас увесці. І я так бачу, што цукеркі... Там яшчэ штосьці. Да, цукеркі нейкія, типа... Слодычы, зефіры. Кароўка, зефіры. Да, ну зефіры ўжо тут складана вызначыць, ведаеш. Карацей, ностальгічная гісторыя. Некая ностальгічная крама. Александр Нагаронт піша так. Я бы это все равно не брал, но кучу людей поддерживают режим издалека. Гэта правда, я вось пагаджуся, бо нават тут у нас, у нашых Польшчах ёсць вось гэтыя крамы украінскія, якія гандлююць там квасам, украінскія крамы гандлююць беларускімі таварамі. Так. А мы ходзім туды, і типа такія: ой, і шмат хто такі: ой, глядзіце, ой, квас, ой, не думаючы, што яны гэтым самым падтрымліваюць. Ну да, нехта з Беларусі это ўсё везе. Магчыма, дарэчы, расійскі бізнес які-небудзь яшчэ. Магчыма, нават і легальна. Экспартёр, да. Вось, а мы тут прадаем, пакупаем, а грошыкі вяртаюцца туды.
Тут не хапае беларускіх прадуктаў, а ён паправіўся, глядзі, хлопец шортка адказвае, тут хапае не беларускіх прадуктаў, а ностальгіі па іх няма, ну гэта ў яго асабістае. Не мае сэнсу луку падтрымліваць адсюль. Ну не мае, да, але людзі-то калі прадаецца, значыць падтрымліваюць. Вось хутка, можа быць, будзе не хапаць не беларускіх прадуктаў, калі Трамп там да фермераў звяртаецца, што трэба павялічыць надой і вытворчасць працы. І тут Лукашенко са сваёй бульбай, да? Рэдказямельныя клубні. Ёсць жа такая, там, ведаеш, фіолетовая, як то называецца, як нейкі каштоўны камень, сапфір. Да? Груша канферэнцыя, ведаю толькі такое. Адзіная канферэнцыя, якую я магу сабе дазволіць. Але, слухай, галоўнае не забывацца пра галоўнае. Прабачце мяне за таўталогію. Мсціслаўская богема піша. Якая ж спадарня Вольга прыгожая. Вось паразважалі мы пра імпорт, экспорт, надоі, Бруклін, падтрымліваць рэжым. Вольга Хіжанкова. Давайте, да, Вольга Хіжанкова. Вы вельмі прыгожая жанчына. Ну што, нарэшце вяртаемся ў Беларусь. Вырваліся з Амерыкі. Вырваліся з Амерыкі. І адразу ў такі твітарскі трэд цікавая, ну от пераходны паміж Амерыкай і Беларусю. Не адпускаю все-таки. У Амерыцы піша некто Заеблонда. Распространено даваць імя дзецям по штату гораду. Далі толькі штаты пералічаныя. Дакота Джонсон, напрыклад, да? Аризона, Алабама, Невада. У Беларусі то бок па штатам амерыканскім ж даўным-даўно. Рита Дакота. Імёны, ну і вось гэта. Як бы вас у меня была одноклассница Каролина. О, Каролина, бачыш? Ну, мне здаецца, што тут этымалогія іншая, конечно. Але як пераедзе ў ЗША, так будзе казаць Caroline. А у яе будуць пытацца... А ты нож ці сас? Да, яна. Ты паўночная ці паўднёвая Каролина. Когда як? Вось. І Чубака, калі б ён, яго бацькі гэтаму тренду так же вырашылі. Да, значит, прытрымліваліся, яго б называлі Верхнедзінск. Верхнедзінск, Паўлавіч, Іванов. Ну, гучыць так сабе. Але адразу ў рэплаях прыгадваюць, што старая назва Верхнедзінска-то да таго, як ён пачаў называцца Верхнедзінскам. Дрыса. Вот ужо падобна да імя, правильно? Дрыса Сергеевна Ковалёва. Таксама ты, бачу, па вачах не стаў бы называць так дачку, да? Не, ну... Я бы горад так не стаў называць, калі шчыра, але ну ладно. Не было вось гэтых канатацыяў і майго... Калі б не было выбару... Досведу жыцця ў іншай культурнай прасторы, я б нічога супраць гэтай назвы не меў. Ну, вось Чубака піша, што Дрыса гэта імя для трансгендера нейкага. Ну, не ведаю, што тут на такія асацыяцыі наводзяць. Мне здаецца, што... Як бы у тебе было імя тады? У мяне, ну, Мінск. Менск? Усход. Свердлоў? Усход. Леонидович. Менск, Сапрыкін таксама было. Да, а калі б я застаўся в Беларусі, дачка б у меня была Малінаўка Павловна. Малінаўка вельмі цудоўна. Ну, Малінаўка нормальна. Дарэчы, па-англійску Малінаўка Робін, і Робін гэта імя. Вот. Чым толькі не называлі дзяцей людзі ў часе чалавечай гісторыі. Плешчаніцы, ось яшчэ адзін чалавек. Сёстры Плешчаніцы. Да, ну это як прозвішча, да. Плешчаніца, конечно, не вельмі пасуе, як на маю думку, але чаму не? Займеннікі яны. Это типа, вот Чубака все про квір, про нейкі, да. А может быть, гэта просто блізняты, ці ведаеш, ну, не ведаю, вельмі шмат у Беларусі такіх гарадоў і мястэчак, якія ў множным ліку. Поні гэта коні, таксама ў множным ліку. Пішуць у двох ці ў трох, не ведаю, так, моя прыгажуня Шаркаўшчына. Вось тут магчымыя варыянты. Шарка Івановна Шчына. Луцевич.
там, напрыклад, вось, ці Shark. Shark. Я думаю, што Ну, абсалютна ну, распаўсюджаная. Зато, Магло б ведаеш, быць. іншаземцам не трэба было б цяжка вось гэта імя вымаўляць. Shark, а не о, Shark. Але ёсць гарады ў Беларусі, якія проста створаныя для таго, каб быць Так, якія імёнамі людзей. І гэта, напрыклад, Кобрын. Кобрын Даллас. Кобрын Семёнович Петров. Да дошкі. Кобрын Даллас. Кобрын Даллас, мульчипашпарт. Да. Да? Галоўнае, каб не было Брэст і Слацк. Вот што я тебе скажу. Людзі, імёны, назвы беларускіх гарадоў, яны пасуюць да амерыканскіх імён. Вось так гэта магло б працаваць. Ну, а на наше вуха такое традыцыяналісцкае, то неяк не вельмі. Ну, вось у твітах, прынамсі, мы ўжо вярнуліся ў Беларусь, правялі пераклічку такую ад Верхнедзінска да Кобрына. Напішыце, дарэчы, з якога вы гораду нас глядзіць, калі гэта для вас бяспечна. Майами, Флорида. А вось чай з малінавым варэннем заўважыў наступнае. Светлагорская раённая газета пачала друкаваць вершы, каб пераканаць збеглых вярнуцца. Шкада нават, што беглыя не чытаюць Светлагорскую. Ну вось мы ж знайшлі гэтую пэрлінку. Рубрика «Острое перо». Так, давай-ка. Давай я зачитаю. Давай. Тебе. Они кричали: «Родина плохая, и хорошо им там, где нас нема». Это ж вообще цитата с украинской музыки. Там, где нас нема. Ну. А после заявление писали, чтоб Беларусь обратно приняла. Такая вузконакіраваная заувага. Это колькі там? 50 человек, 50 человек за 2 гады написали такие заявы. Ну, сябры про вас написали верш. Вот что можно сказать. Далее цікава. Далее згадывается термин даўніны. И у твиттерских такое тлумачэнне. Саков В. Пишет так. Срок привлечения за протесты 5 лет. И он заканчивается. Надо либо корректировать закон, 6, 10. Но мы же ведаем, в Беларуси не до законов. Либо заявить о всеобщем прощении. И вот я такой думаю, коли скончается термин даўніны, это злочинство. Где логика у Светлагорской районки, якая пишет: «Приди, покайся». Все равно ж термин даўніны вось зараз скончится. Ну, з логикой у районки зразумела. Вось. А там же еще другі верш ёсць, ты бачыў? Ну, ён там, да, побач. Давайте, можа, вернем, поглядим на яго пару секунд, калі шчыра, я уже... Не будешь? Я могу зачитать. Давай. Любой профессии, занятию любому есть место здесь. Странно, вы не знали, когда бросали все, чтобы уехать, не забывая плюнуть гадким словом? Обманываться рады все. Ну что же, ошибки молодости каждому знакомы. Вас обманули там, а все, что нужно, уже было дома. Это верш, докладно? Ну, вот ну, такая странная рифма. Такі крыху верлібр. Михась Карась. Автор гэтага опуса. Бачыш, мяне не хапіла на то, каб гэта прачытаць. Далей, глядзі, той же чай піша: полковник пообещал простить всех беглых и перевернуть страницу. Але не сказал калі. Ну, як пообещал, сябры? Ён сказал это в отказ американскому этому стримеру, які приезжал на интервью, что вот он готовый простить, перевернуть. Ну, это ж лапша на вуши дурачка з-за океана, які не будзе пераспытваць нешта там, фактуры не валодае, да? А для ўнутранага спажывання полковник сказал ровно супрацьлеглае, сказал министру культуры недавно, сказал: эти, которые в 2020 году, мы их не прощаем. Нет. На працу мы их не наймаем. Кто оступился, той мусіць адказаць. Слухай, а чаго варты ліст, які атрымала одна эмігрантка? А там бачу ты гэты ліст? Там увогуле супрацьлеглае. Там типа не вяртайцеся.
Подпишите нам лист, Пішыце нам, што вы не вернецеся ў Беларусь за мяжы, і тады мы на вас закрыем крымінальную справу. Як жа ў галавах нас рана, прабачце. Ну. Шмат твітаў трапілася, натуральна, прынамсі ў маёй бурбалцы, прысвечаных чарговаму секс-скандалу ў Расіі. Дакладней, то, што это секс-скандал. Гэта скандал з падлеткамі. Грумінгам. Гэта называецца грумінг, да? Калі дарослы дзядзя, звычайна это дзядзя. Будзем шчырымі, да, ён схіляе праз інтэрнет, перапіскамі, там, да. А бывае, напрыклад, якая-нибудь настаўніца. Ну, так я думаю, што бывае. Таму я і кажу, звычайна, да. Схіляе, там, 13-гадовую школьніцу да таго, каб яна яму таксама прысылала нейкія інтымныя фота, і далей ужо цэнзура. Трек так сабе. Вось, YouTube можа за такое забаніць. Карацей, сэнс у тым, што выйшла расследаванне пра тое, што такім займаўся вядомы расійскі рэпер Оксимирон. Такі, ведаеш, апазіцыйны, так. Інглія будзе свабодны, інтэлектуальны рэп, вось гэта ўсё. Пераможца батлаў. Што мы думаем з гэтай нагоды? Што думае Твиттер? Варшавскі БЛ. Я можна скажу перад Варшавскі БЛ? Я ніколі пра гэта не даведаўся, калі б не зайшоў у Твиттер. І не бачыў, што там гэта гэта значыць, што гэтая тэма, яна вартая абмеркавання. Бо Твиттер — это ж найлепшая соцсетка, ну добра, у якой абмеркоўваецца тое, што варта абмеркаваць. Але ведаеш, мне спадабалася то, што вось беларускі Твиттер, ён таксама вось як я фактычна інфармацыю Мне не падабаецца тое, што ў Твиттері зараз табе падкідваюць в твою стужку некую тых, на кого ты не подписывался, не подпишешься ніколі, да? І вот у меня этого вот Оксимирона вот направо. Вот стока, разумеешь? Свайпнуть, и там толькі на тых, каго ты подпісаны, можна глядзець. Але беларусы яны вот так вот. Пра існаванне Оксимирона даведаўся толькі калі прыйшоў Твиттер 2 гады таму і не чуў ніводнай яго песні. Хто гэта такі? Навошта нам яго абмяркоўваць? Няўжо багата ў Беларусі? Няўжо мы выраслі, хаця б эта бурбалка твітарская вырасла да таго, каб не абмяркоўваць расійскі парадак дня, нейкія расійскія скандалы. Міхай Селін піша: лайфхак, як не расчароўвацца ў расійскіх выканаўцаў. Першае. Не слухаць расійскіх выканаўцаў. Ну да. Бо беларускія выканаўцы якія навінавыя нагоды нам падкідваюць? Якія? Лямпавыя, цёплыя нагоды. Александр Памідораў праспаў свой канцэрт у Познані. Абрабавалі там. Ну да, ну разумееце? Ну, з Александром Памідоровым таксама, ведаеш, ёсць гісторыя пра харасмент, прабачце. Адзін харасер, другі... Паша. Ёсць гісторыя з Памідоровым пра харасмент. Давай не будзем таксама гэтага... Волі, чым ён займаўся, калі у яго мусіў быць у Познані канцэрт? Мы не ведаем, это ён кажа, што праспаў. Астрахвізік Глыбоччыны. Дайшоў чарговы вой беларускіх твітарскіх пра тое, што чарговы харошы рускі аказаўся не такім харошым. Все ж таки, бачыш, беларусы таксама прымалі ўдзел у абмеркаванні. Ну, это ж тыя беларусы, якія на канцэрце Оксимирона ў Варшаве пакрыўдзіліся на яго, што ён не ўзгадаў пра Беларусь. Памятаеш? Ясна, конечно, мусіў узгадаць. Чарговы раз нечакана, дадае астрафізік Глыбоччыны, рэпер нейкі гэтага разу. Ну, вось такое узважанае, спакойнае стаўленне беларуса да нейкіх скандалаў у суседняй краіне. Але ведаеш, такія гісторыі павадуюць жа, цэпную рэакцыю. Ты маеш рацыю. І я б не сказаў, што вот можна это назваць цэпной рэакцыяй, але калі адна ахвяра бачыць, што іншая ахвяра выказацца, яна згадвае, што здарылася з ёю. І у нас уже быў Дональд Трамп дома, ёсць і Оксимирон дома. Илона венгерское имя піша: «Тред, как меня грумил, растлил экс-участник достаточно популярной музыкальной группы из Беларуси.
гаворка адразу скажу пра мутнае вока, як там звалі это музыку, Там написано былога музыку, да, я не запомнил. Написано Ну неяк звалі, Кирилл его звалі. Кирилл. Признание... Не соліст? Кирилл это соліст в гурце «Цягні штурхай». Ось цікава. Я спачатку, калі шчыра, пра яго падумаў, але пасля высветлілася, што не ён. Признание в любви, квартира его жены, напоминание о себе после, на момент знакомства мне 15, ему 27. Слухайте, ну, вот я не разумею, навошта мужики такое робяць? Неупэўненасць у сабе. Табе 27, ты музыка, ты выходишь на сцену, на тебе там глядзяць люди, ты популярный человек. Пальчики спрытныя. Маш быў бы басіст, все было б добра, да? А так клавішнік. І, ну, каму ты патрэбны клавішнік? Вось. І, ну, вот 15-гадовая дзяўчынка. Ну, знайдзі ты сабе, ну, 25-гадовую. Так у яго была жонка. А ну, жонка была. Яго ж была жонка. Это, конечно, увогуле прыгожа, да? І просто скриншотик. Дадзім вам з гэтага трэда. Цікаўнасць пачытаць яго самі. Знойдзеце. Дзяўчына напісала ў суполку гэтай групы, як бачым, было гэта ў 2013 годзе. І далей ёй у асабістыя прыходзіць паведамленне, уласна, вось ад гэта хлопца. Она такая, ни одна в Минск на концерт не поеду, в 15 как-то не очень. Он такой пишет, тебе 15? Она пишет, да. И он пишет, круто. Ну, у прынцыпе, 15 это круто. Я тут згодны, як бы. Шмат што аддаў бы, каб вернуться назад. У 15? 15, да, вообще ни про что вот про это вот не думать, про эти микрофоны, твиттеры, вот это вот все. Але, ну, мы ж разумеем мотывы, мы ведаем, что адбылося далей. Просто для мяне гэта не рабіце так. Просто не укладаецца у голову. Сябровачкі. Ну что, прыйшоў час найлепшага. Ужо прыйшоў? Да, прыйшоў. Все ж таки прыйшоў. Хутенька пролетел. Ну добра. Час нашей я программы. Не заўважу, но... Найлепшы твіт тыдня ад чалавека з нікам. Як мне ўсё абрыдла. Слухай, ну, правдзівы нік, вось это Трампы, скандалы, гэты парог Трэцяй сусветнай вайны. Твіт, глядзі, які пакідае надзею. А я ўсё думаў, чаму ў мяне такі выдатны настрой трэці дзень запар? А гэта просто весна прыйшла. І бачыш, все ж таки ёсць нейкі, і трэба знаходзіць пазітыў у гэтым свеце. Да. Трамп прыходзіць і сыходзіць, а вясна прыходзіць і сыходзіць, але часцей і кожны год прыходзіць. Да таго ж, слухаць, сёння 8 сакавіка. Вау. Усіх не буду казаць гэтую радок з песні, які адразу прыйшоў мне ў галаву. Святам, Паша, мы віншуем. Са святам, сябры. І, канешне ж, будьце здаровы і шчаслівы. Надыходам вясны. Алексей Сапрыкін. І Павел Свердлоў. Бла-бла-шоу, чик-чирик на Еврорадио. Сустрэнемся праз тыдзень. Пакуль.